Кніга Йова, раздзел 4. У адказ Эліфаз Тэманіт сказаў: «Калі пачнём мы размаўляць з табою, можа, прыкра табе будзе, але пачатую размову хто зможа стрымаць? Вось навучаў ты многіх і спрацаваныя рукі ўмацоўваў. Словы твае ўмацавалі тых, што хісталіся, і каленям дрыжачым надаў ты сілы. А цяпер прыйшла да цябе бяда, і ты аслабеў. Кранула цябе яна, і ты ўстрывожыўся. Страх твой перад Богам хіба не надзея твая, дасканаласць шляхоў тваіх хіба не спадзяванне тваё. Прыгадай, прашу цябе, хто бязгрэшны, калі загінуў, або калі знішчаны былі праўдзівыя. І нават лепш сказаць: я бачыў, што тыя, хто чыняць несправядлівасць і сеюць пакуты і пажынаюць іх, загінулі ад подыху Бога і звяліся духам гневу яго. Рыканне льва, і голас ільвіцы, і зубы львянят патрушчыліся. Леў загінуў, бо не меў здабычы, і львяняты пагубляліся. Потым да мяне таемна данеслася слова, і вуха маё прыняло яго ціхі голас. У жаху начных прывідаў, калі звычайна людзей сон агартае, ахапіў мяне страх і трымценне, так што ўсе косці мае агарнуліся жахам. І калі дух праходзіў у маёй прысутнасці, дыбам сталі валасы на целе маім. І стаў нехта, але я не пазнаў вобліку яго, здань перад вачамі маімі, і пачуў я голас быццам лёгкага ветру. Ці можа чалавек быць справядлівейшым за Бога, або ці будзе муж чысцейшым за свайго творцу? Вось, не мае ён надзею па слухачах сваіх, і ў анёлах сваіх знаходзіць сапсаванасць. Наколькі ж болей тыя, што жывуць у гліняных дамах, падмурак якіх стаіць у парахне. Звядуцца яны быццам моль. Ад раніцы да вечара яны занепадаюць і, паколькі ніхто не заўважае, згінуць навечна. Ці не выдаляецца ад іх і маёмасць іх, што засталася? Яны памруць, ды не з мудрасцю.